Мяне зовут Зміцер Ягораў, я кіраўнік камунікацыі фонду Байсол. Апошнія некалькі гадоў я таксама кансультую грамадскія ініцыятывы і медыапраекты па краўдфандынгу. Правёў некалькі курсаў, спецкурсаў з беларускімі медыа, НДА ў Польшы і Літве. За гэты час я бачыў кампаніі, якія запускаліся паспяхова, збіралі грошы, і кампаніі, якія праваліваліся. Асабліва запомніліся выпадкі, дзе ідэя была моцная, аўдыторыя была, рэсурсы былі, але грошы не прыйшлі, таму што рашэнні прымаліся без сістэмы. Менавіта пра сістэму і пойдзе размова сёння. Чаму праваліваюцца краўдфандынгавыя кампаніі? Калі спытаць людзей, чаму краўдфандынгавая кампанія правалілася, звычайна чуеш адказ: дрэнная ідэя, слабая аўдыторыя, мала прасоўвання. Усё гэта бывае, але ёсць яшчэ адна прычына, якую называюць рэдка. Гэта няправільна абраная пляцоўка і інструменты. Пра пляцоўкі і інструменты мы пагаворым у гэтай лекцыі. Бо выбар платформы — гэта не тэхнічная дэталь, якую можна вырашыць за 5 хвілін і пайсці далей. Платформа адначасова вызначае 3 ключавыя рэчы. Першае, хто увогуле зможа аддаць вам грошы. Геаграфія, даступныя спосабы аплаты, мова інтэрфейсу — усё гэта адсякае альбо адчыняе пэўную аўдыторыю. Беларускамоўная ці расійскамоўная дыяспара і міжнародныя донары — гэта пра розныя платформы. Другое, колькі рэальна застанецца. Камісія платформы плюс камісія плацёжнага аператара разам гэта можа быць ад 1,5 до 15% ад сабранай сумы. Розніца на зборы ў 10 000 еўра — гэта ад 150 до 1500 еўра, якія проста знікаюць. Трэцяе, якія абавязкі ўзнікаюць перад падатковай службай. Ці лічацца грошы даравізнай, то бок падарункам, ці камерцыйным даходам, ці патрабуецца рэгістрацыя арганізацыі. Гэтыя пытанні трэба задаць да запуску, а не пасля. Калі гэтыя 3 рэчы не прадуманыя, можна сабраць менш за мэту, застацца без грошай на рэалізацыю альбо атрымаць нечаканыя пытанні ад бухгалтара. А яшчэ горш ад падатковай. Сёння будуць 4 блокі ў нашай лекцыі. Першае — гэта пра мадэлі краўдфандынгу: Donation, Reward і Membership. Мадэль вызначае не толькі платформу, але тое, як вы размаўляеце з аўдыторыяй і чаго яна чакае ўзамен. Другі — агляд папулярных платформаў. Больш падрабязна я распавяду пра тыя, з якімі даводзілася працаваць асабіста. Параўнаем камісіі, парог уваходу і патрабаванні да праектаў. І трэці — падаткі і легалізацыя ў Польшы і Літве. Бо менавіта там знаходзіцца зараз большасць беларускіх арганізацый і ініцыятываў. Таксама мы пагаворым пра механізм фаніманіі і як яго рэалізоўваюць у Польшы. Чацвёрты — алгарытм выбару. 5 пытанняў, якія трэба задаць сабе перад тым, як рэгістравацца на любой платформе. Чаму мадэль важнейшая за платформу? Першым абіраць платформу трэба вырашыць, па якой мадэлі вы працуеце. Мадэль вызначае не толькі тэхніку збора, але і псіхалогію донара. Чаму ён дае грошы, чаго чакае ўзамен, і ці вернецца ён паўторна. 3 асноўныя мадэлі: Donation, Reward і Membership — гэта 3 розныя дамовы з аўдыторыяй. Калі мы гаворым пра Donation, гэта калі чалавек дае грошы, таму што верыць у праект або хоча дапамагчы. Ніякага прадукту ўзамен ён не атрымлівае, ніякіх абавязальніцтваў з боку арганізатару таксама няма. Максімум падзяка і імя ў тытрах. Гэта самая простая мадэль для запуску. Яна не патрабуе падрыхтоўкі ўзнагарод, лагістыкі, доўгатэрміновых абяцанняў. Добра працуе пры крызісных сітуацыях, калі ёсць моцная эмоцыя і зразумелая мэта. Галоўная слабасць — Donation-кампанія дае імпульс, але не будуе стабільнай базы падтрымкі. Калі эмоцыя сціхае, грошы спыняюцца. З іншага боку, калі такія разавыя зборы праводзяцца рэгулярна, то поспех папярэдніх штурхае наперад і актуальны збор. Давайте спынімся цяпер на кейсе фестываля «Летутень». Гэта беларускі фестываль у Кракаве. Ён збіраў на платформе Zrzut.pl з фармуліроўкай «Купі сімвалічны квіток». Не было рэальных узнагародаў, толькі пачуццё ўдзелу. Сабралі 51 000 са 105 000 мэты. Хтосьці скажа правал, але гэта 481 донат. Фестываль адбыўся 26 ліпеня 2025 года, таму што краўдфандынг быў адной з крыніцаў фінансавання, але не адзінай. І важны урок: Donation добра працуе як частка бюджэту, а не як увесь бюджэт. Reward-based. У Reward-based мадэлі донар — гэта па сутнасці пакупнік, які робіць перадзамову. Ён дае грошы зараз і атрымлівае прадукт альбо прывілею пасля. Гэта вельмі распаўсюджаны мадэль для культурніцкіх праектаў. Яна матывуе донара канкрэтным вынікам і дазваляе ацаніць попыт яшчэ да таго, як прадукт зроблены. Галоўная рызыка — выберыце на сябе абавязак. Калі ўзнагарода не выкананая ў тэрмін, гэта страта даверу, якую цяжка аднавіць. Таму перад запускам рэвард-кампаніі важна быць упэўненым: вы зможаце выканаць усё абяцанае нават у горшым сцэнары. Яшчэ адзін кейс.
Гронка.орг – беларуская краудфандинговая платформа, запущенная ў ліпені 2024 года, пабудаваная менавіта на рэворд-логіцы. Проста цяпер, у дні запісу гэтай лекцыі, Гронка аднавіла працу, і сёння там можна знайсці збор на выпуск кнігі беларускага пісьменніка Сергея Календы, дзе ён прапаноўвае сваім спонсорам падзяку, кнігу з аўтографам, або асабістую сустрэчу на выбар у залежнасці ад высокасці ахвяравання. Мы асобна яшчэ спынімся на фінансава-падатковым складніку такіх збораў, калі аўтар прапаноўвае, напрыклад, кнігу альбо кубак у якасці падзякі. Membership-based. Membership – гэта падпіска. Донар штомесяц плаціць фіксаваную суму і становіцца часткай суполкі. Узамен эксклюзіўны контент, доступ да закрытых матэрыялаў, пачуццё прыналежнасці. Гэта самая стабільная мадэль з пункту гледжання фінансавання. Вы можете планаваць бюджэт, бо ведаеце, што месячны доход. Але яна патрабуе найбольшых ресурсаў, рэгулярнага контенту, пастаяннай камунікацыі, утрымання якасці. Membership працуе там, дзе ёсць лаяльная аўдыторыя і рэгулярная прадукцыя. Медыа, падкасты, аналітычныя праекты. Яшчэ адзін кейс. Я хочу вам распавесці пра кейс журналіста Росяка, пра кейс кнігаўкі і пра псе сухаркі. Польскі падкастер Росяк на Patronite – гэта 7 тысячаў патронаў і 110 тысячаў злотых штомесяц. Агулам з 2020 года ён сабраў больш за 5 мільёнаў злотых. Сістэма ўзнагарод, якая там ёсць, ад аўтарскай рассылкі за 10 злотых да асабістай сустрэчы за 500 злотых. Цікава, што найбольш папулярны ўзровень менавіта 10 злотых. Гэта 3800 чалавек. Выдавецтва кнігаўка – гэта беларускі кейс. Мэта $100 па $10 за 6 месяцаў. Узнагароды, зніжкі і зум з Янушкевічам, выдаўцам. Вынік сабралі 104 тысячы злотых. І нарэшце польскі праект «Псе сухаркі». Невялікі комікс-праект пра сабак. 49 патронаў, 1100 злотых штомесяц, 3 ўзроўні падпіскі ад 15 да 50 злотых. Не мільёны, але стабільны доход для аўтара, які робіць тое, што любіць. Membership працуе на любым маштабе. Як мадэлі камбінуюцца? На практыцы межы паміж мадэлямі часта змазаныя. Летуцень рабіў донейшн з псіхалогіі рэворд, сімвалічны квіток. Мяняў фрейм «здай грошы» на «купі ўдзел». Медыапраекты пачынаюць з донейшн збору, каб выжыць, а потым пераходзіць на membership, каб стабілізавацца. Мадэль – гэта не выбар адзін раз і не заўсёды, а інструмент, які адаптуецца пад этап развіцця вашага праекта. Немагчыма ў межах гэтай лекцыі пералічыць усе платформы, іх у вольным дасягу сотні. Спынімся на тых, якія часцей выкарыстоўваюцца беларускімі творцамі, медыа і актывістамі, ды пра якія магу гаварыць з уласнага вопыту або канкрэтных кейсаў. Для кожнай платформы 3 рэчы: для каго, колькі каштуе і што трэба ведаць перад рэгістрацыяй. Пачнем бадай з самай вядомай платформы, гэта Patreon. Платформа з глобальнай аўдыторыяй, аднак яна полюбілася і беларусам. Пошук там не самы зручны, але калі вы зададзіцеся мэтай пашукаць беларускія праекты, то з 20 актыўных профіляў можна знайсці. Хто ідзе на Patreon? Шмат медыяў і недзяржаўных арганізацыяў. І мала блогераў, творцаў у сэнсе мастацтва. Вось менавіта пад іх і заточаная платформа. Чаму так сталася? На маю думку, простое, што медыа і арганізацыі маюць проста больш рэсурсу, каб разбірацца з такой платформай і доступ да аўдыторыі, якую можна туды скіраваць. Пры гэтым я не лічу, што Patreon мусіць быць платформай першага выбару. З недахопаў, уласна, слабы пошук і бачнасць праекта, высокая камісія у залежнасці ад абранага тарыфу, яна можа сягаць нават 15% разам з аплатай за банкаўскія аперацыі. З плюсаў стваральнікі платформы спрабуюць яе развіваць і прасоўваць аўтараў. На Patreon вельмі вялікая супольнасць патэнцыйных донатараў, якія ўжо зарэгістраваліся і прызвычайныя ахвяраваць грошы на класныя праекты рэгулярна. Наступная платформа Zrzut.pl. Гэта самая даступная платформа для беларускіх праектаў у Польшы. Яна не патрабуе юрыдычнай рэгістрацыі, запусціць збор можа нават фізічная асоба. Камісія платформы 0%. Мадэль, усё, што сабрана, незалежна ад таго, ці дасягнулі вы пастаўленай мэты. І галоўная перавага – нізкі парог уваходу, магчымая аплата праз папулярную ў Польшы сістэму Блік. Галоўнае абмежаванне – донейшн логіка. Добра для разовых праектаў, дрэнна для пабудовы стабільнай базы падтрымкі. Хоць ад нейкага часу на Zrzutцы можна ўжо і рэалізоўваць membership фармат збораў. Платформа развіваецца. З фічаў можна рабіць аўкцыёны падтрымкі. Хто заўгодна можа ахвяраваць прыз, сувенір, што заўгодна на карысць вашага збору. Наступная платформа Patronite. Гэта платформа, якая абапіраецца на membership, польскі аналаг Patreon. Платформа для рэгулярнай падтрымкі творцаў і арганізацыяў. Камісія каля 8% разам з улікам банкаўскіх плацяжоў. Інтэрфейс польскамоўны, аўдыторыя польская і беларуская дыяспара ў Польшы. Добра падыходзіць для медыапраектаў, падкастаў,
Аўтараў з рэгулярным контентам. Патрабуе сістэмы ўзнагарод, без гэтага канверсія значна ніжэйшая. Яшчэ адна платформа, таксама вядомая, Kickstarter, яна абапіраецца на ўсё або нічога. Найбуйнейшая рэворд-платформа ў свеце. Камісія 5% плюс эквайринг 3%. Разам каля 8. Мадэль «усё або нічога» — гэта калі мэта не дасягнутая, вы не атрымліваеце нічога, але донар не страчвае нічога, платформа вяртае іх данаты. Kickstarter доступны для фізічных асоб і арганізацыяў. Для беларусаў у Польшы дастаткова рэзідэнцыі, польскага ID і банкаўскага рахунку. ІП альбо НДА таксама падыходзяць, але не абавязковыя. Для Літвы, на жаль, гэтая сістэма не працуе. Гэтая платформа мае ўласную аўдыторыю, якая актыўна шукае цікавыя праекты. Гэта адрознівае яе ад большасці іншых платформаў, дзе трэба аўдыторыю прыводзіць самастойна. Падыходзіць для творчых праектаў з моцным візуальным вобразам і канкрэтным прадуктам. Для большасці беларускіх культурніцкіх праектаў занадта высокі парог уваходу і занадта рызыкоўная мадэль. Гронка.орг — адзіная краудфандынгавая платформа, створаная спецыяльна для беларускіх праектаў. Запушчаная ў ліпені 2024 года, за першы год сабрала каля 70 тысячаў еўраў для больш як 20 праектаў. Яна была прызнаная рэжымам экстрэмісцкай, узяла паўзу і аднавіла працу ў лютым 26 года з узмоцненымі мерамі бяспекі. Унікальная каштоўнасць — гэта беларускі інтэрфейс і беларуская аўдыторыя. Рызыка — пакуль нізкая стабільнасць у параўнанні з польскімі платформамі і рэальны палітычны ціск. Фонд Байсол таксама развівае зборы на ініцыятывы, і па стане на 26 год у арганізацыі вельмі гнуткі падыход. Ёсць адкрытыя зборы і на культурніцкія, і на грамадска-палітычныя праекты. Байсол не бярэ камісіі для сябе, аднак банкі і плацёжная сістэма забірае каля 3% з усіх данатаў. Платформа Global Giving — гэта Donation і міжнародны выхад. Міжнародная платформа для верыфікаваных НДА, яна дае доступ для заходніх донараў, у тым ліку карпаратыўных. Патрабуе верыфікацыі арганізацыі і значна больш часу на ўваход. Камісія каля 12-15%. Гэтая платформа мае сэнс для арганізацый, які ўжо маюць стабільную структуру і хочуць выйсці за межы беларускай дыяспары. Ёсць цікавыя кампаніі па павелічэнні даната. І нарэшце Stripe — інструмент, а не платформа. Гэта не краудфандынгавая платформа, да якой мы прызвычаіліся, а плацёжны інструмент для збору праз уласны сайт. Камісія каля 3% плюс фіксаваная сума за транзакцыю. Гэты інструмент дае поўны кантроль над дызайнам, камунікацыяй і дадзенымі донараў. Патрабуе тэхнічных ведаў для інтэграцыі. Падыходзіць для арганізацый, якія ўжо маюць сайт і аўдыторыю і не хочуць залежаць ад умоваў трэцяй платформы. Пры гэтым, калі вам трэба перамагчы менавіта тэхнічны складнік, можна скарыстацца сервісамі кшталту DonorBox, які ў сваю чаргу таксама возьмуць свой адсотак з вашых збораў. Такія сістэмы, як DonorBox, яны падключаюцца да інструмента Stripe. Камісіі і рэальны разлік. Рэальны кошт — гэта заўсёды болей, чым камісія платформы. Кожная платформа паказвае сваю камісію, але гэта толькі частка таго, што вы страціце. Да камісіі платформы заўсёды дадаецца камісія плацёжнага аператара. Разам гэта рэальная сума, якую трэба закладваць у мэту збора. Менавіта гэта я намаўляю рабіць, калі працую са зборам. То бок, калі вам трэба сабраць 5000 еўра для вашага праекта, стаўце суму большую з улікам камісіі і збораў. У дадатковых матэрыялах вы знойдзеце табліцу з усімі камісіямі. Падаткі, легалізацыя і пастаянныя зборы Donation або продаж — юрыдычная мяжа. Першае пытанне, якое трэба вырашыць да запуску. Як класіфікуюцца вашы зборы з пункту гледжання падатковага права? Ва ўсіх краінах ёсць выразная мяжа. Падзяка і імя ў тытрах — гэта хутчэй Donation, і падатак не ўзнікае. Канкрэтны прадукт альбо паслуга ўзамен — гэта ўжо можа трактавацца як камерцыйная дзейнасць. І гэтае правіла аднолькава працуе і ў Польшы, і ў Літве. Давайце паговорым пра Польшу. Даравізна, то бок падарунак, і падатковы рэжым. Для фізічных асобаў у Польшы дзейнічае ліміт 5733 злотых ад 1 донара цягам 5 гадоў. Гэта тая квота, якая не падлягае падатку. Пры перавышэнні трэба падаваць дэкларацыю SD3 на працягу месяца пасля атрымання даходу большага за гэтую суму. Што гэта значыць на практыцы? У ідэале вы мусіце весці ўлік, хто, колькі і калі вам ахвяруе грошаў, калі ведаеце, што гэта не разовая сітуацыя. У маёй практыцы быў кейс, калі падатковая запытала ў творцы, што гэта за паступленне. Гаворка тады вялася пра квоту каля 25 тысячаў еўра, разбітую на некалькі меншых транзакцыяў. Мы карысталіся Stripe'ам, таму змаглі прадставіць падатковую выпіску пра тое, што гэта была вялікая колькасць дробных данатаў ад розных людзей. На гэтым пытанні скончыліся, і перапіска з падатковай была завершана без якіх-кольвек наступстваў і прыдзірак. Для НДА правіла іншыя. Donations на статутныя мэты вольныя ад падатку. Ці падзяка донару ў выглядзе кубка з вашым лагатыпам будзе лічыцца продажам?
продажам, а кніга з аўтографам, а публічная падзяка ў соцсетках, ранейшы доступ да контента. Часам мы трапляем у такую шэрую зону, але адназначна можна сцвердзіць, што падзяка – гэта не матэрыяльная ўзнагарода. Ранейшы доступ да контента, які будзе агульнадаступны пазней, таксама не. Да эксклюзіўнага контента толькі для падпісчыкаў ужо можа быць так. Тое самае датычыць і кнігі з аўтографам ці кубка з лагатыпам. Я пакуль не сустракаў жорсткіх гісторый з пераследаў творцаў за такія падзякі, як за прыхаваныя продажы ці прадпрымальніцкую дзейнасць. Але гэта не значыць, што такога не можа здарыцца. Калі у вас ёсць сумневы і апасенні, раю скарыстацца такім інструментам, як індывідуальная інтэрпрэтацыя. У Польшы вы можете звярнуцца па такую інтэрпрэтацыю да падатковай інспекцыі, дэтальна апісаць вашу сітуацыю і атрымаць адказ. Гэта каштуе ўсяго 40 злотых, але што цікава, калі вы будете дзейнічаць згодна з гэтай інтэрпрэтацыяй і акажацца, што вы ўсё ж такі штосьці парушылі, то супраць вас не будуць прымяняцца аніякіх санкцыяў. У Літве ж падарунак ад фізічных асобаў не абкладаецца падаткаў да мяжы 24 неабкладаемых мінімумаў доходаў у каляндарны год. Сума перавышэння абкладаецца падаткам. Для краудфандынгу дзейнічае той же самы прынцып. Калі донар нічога не атрымлівае ўзамен, гэта донейшн у межах ліміту без падатку. Калі ёсць узнагарода, кніга, мерч, доступ да контенту, гэта ўжо можа трактавацца як продаж з адпаведным падатковым наступствам. Важны нюанс, якога няма ў польскіх правілах. Калі зборы вядуцца рэгулярна і нагадваюць бізнес-мадэль, падатковая Літвы можа перакваліфікаваць donations у доход ад дзейнасці. Рэгулярнасць і аб'ём маюць значэнне. А цяпер спынімся пра механізм 1,5% PIT у Польшы. Польскі падаткаплатнік можа перанакіраваць 1,5% свайго падаходнага падатку на арганізацыю з ОПП статусам. Для донара гэта нічога не каштуе. Ён проста указвае ў дэкларацыі, куды ідзе яго 1,5%. Для арганізацыі гэта рэальны штогадовы поток сродкаў без дадатковых высілкаў з боку донараў. ОПП статус патрабуе рэгістрацыі і выканання шэрагу умоваў. Большасць беларускіх арганізацый яго не маюць. Рашэнне, адно з рашэнняў гэта пасярэднікі кшталту фундацыі Фанімані. Пасярэднік, які дазваляе арганізацыям без ОПП статуса атрымліваць 1,5% праз сваю платформу. Камісія, якую бярэ той жа Фанімані, гэта 10% ад сабранага. Аналагічны літоўскі механізм гэта перанакіраванне 1 і 2% падаходнага падатку. З 2025 года даступны толькі для арганізацыяў з афіцыйным НВО статусам. Для беларускіх арганізацыяў у Літве гэта рэальны інструмент, але патрабуе папярэдняй рэгістрацыі і выканання умоваў НВО статуса. Галоўная выснова гэтага блока. Перш чым запускаць збор, вызначце 3 рэчы. У якой краіне вы зарэгістраваныя? Які статус мае ваша арганізацыя ці ініцыятыва? Ці прадугледжваеце вы ўзнагароды донарам? І ад гэтага будзе залежыць падатковы рэжым і доступ да механізмаў 1,5 альбо 1,2%. Гэтыя механізмы не замяняюць краудфандынг, але яны могуць стаць стабільным фонам для яго. А цяпер я прапаную перайсці да алгарытму выбару платформаў. Ёсць 4 пытанні, якія трэба задаць сабе перад рэгістрацыяй, перад тым, як адчыніць профіль на любой з іх. Хутчэй за ўсё, гэта дапаможа вам выбраць аптымальны інструмент. Гэтак пытанне першае гучыць так: якая у вас юрыдычная сітуацыя? Фізічная асоба з польскай рэзідэнцыі гэта хутчэй жутка, Patronite, Kickstarter. НДА ў Польшы усе платформы плюс Фанімані. НДА ў Літве дадаткова механізм 1,2%. Пытанне 2. Разовый збор альбо пастаянная падтрымка. Разовый збор на канкрэтную падзею або прадукт выбірайце жутка альбо Kickstarter або падобныя платформы. Пастаянная падтрымка, пабудова супольнасці гэта Patronite або Patreon ці штосьці падобнае. Пытанне 3. Дзе знаходзіцца ваша аўдыторыя? Польска-беларуская дыяспара? Тады гэта жутка, Patronite, гронка, міжнародная або больш шырокая рускамоўная аўдыторыя, гэта хутчэй Patreon. Заходнія донары і карпорацыі, Global Giving. Ёсць свой сайт і тэхрэсурсы, выбірайце Stripe. Пытанне 4. Ці ёсць у вас канкрэтны прадукт ці ўзнагарода? Так, ёсць кніга, альбом, фільм. Выбірайце рэворд-мадэль, Kickstarter, або гронка, або Patronite. Калі не, толькі ідэя і місія, то выбірайце donation-мадэль. Гэта можа быць жутка, можа быць байсол або свой уласны Stripe. Ёсць рэгулярны контент, тады выбірайце membership, то бок Patreon або Patronite. Адна платформа ці некалькі? Гэтае пытанне, якое задаюць сабе шмат хто з творцаў. Для пачатку я б параіў адну платформу. Лепш зрабіць адну кампанію добра, чым 3 праваліць. Калі кампанія паспяховая і аўдыторыя расце, можна камбінаваць. Напрыклад, разовый збор на жутка можна дапоўніць пастаяннай падтрымку на Патрэоне. Тренды і падсумавання. Першы тренд
Краўдфандынг стаў мейнстрымам. Асабліва хутка расце сярод маладой аўдыторыі. Другі тренд – перамога асабістага брэнда над інстытуцыйным. Большасць донараў аддаюць перавагу канкрэтнаму чалавеку, а не арганізацыі. Людзі данацяць таму, каму давяраюць, а не таму, чыя місія лепш сфармуляваная. Пра гэта мы асобна паговорым у наступнай лекцыі пра камунікацыю ў краўдфандынгу. І трэці тренд – мембершып як недавыкарыстаны інструмент. Рэгулярныя падпіскі пакуль выкарыстоўвае невялікая доля творцаў і актывістаў, хаця гатовасць да іх досыць высокая. Хто першы пабудуе стабільную базу падпісчыкаў, атрымае значную перавагу. Чацвёрты тренд – празрыстасць як канкурэнтная перавага. Донары ўсё часцей хочуць ведаць не толькі навошта збіраюцца грошы, але і куды яны ідуць. Арганізацыі, якія адкрыта паказваюць фінансы, будуюць давер значна хутчэй за тых, хто абяцае адпаведна выкарыстаць вашыя сродкі. Ці ўвогуле знікаюць жыцця і камунікацыі пасля таго, як атрымалі ахвяраванне. У наступнай лекцыі мы паговорым пра камунікацыю. Як фармуляваць пасыл, як будаваць старонку кампаніі, як пісаць апдейты донарам. Словам, будаваць камунікацыю эфектыўна.